Старт практычнай часткі праз прызму памяці. Дэлегацыя парламенцкага сходу пачала маршрут з хойнікаў. Кароткі прыпынак каля помніка смутку, жывыя кветкі да граніту і хвіліна маўчання. Гэта абавязковы пункт праграмы. Перш чым абмяркоўваць інавацыі і будучую пяцігодку, важна ўспомніць пра людзей і землі, якія 4 дзесяцігоддзі таму сталі зонай адчужэння, а сёння тэрыторыяй адраджэння. На тэрыторыі палескага радыяцыйна-экалагічнага запаведніка дзейнасць саюзнай праграмы вядзецца з першых гадоў яе ўзнікнення. На абмежаванай тэрыторыі стварылі больш як 300 гектараў супраць пажарных разрываў, якія сталі надзейным шчытом на шляху агню. Таксама саюзная праграма дазволіла запаведніку набыць унікальны пажарны комплекс. Нават калі за бортам бушуе полымя і вісіць небяспечны дым, экіпаж знаходзіцца ў поўнай ізаляцыі. Машына сама генеруе кісларод для выратавальнікаў. У 6-й саюзнай праграме акцент таксама зробяць на супрацьпажарнай бяспецы гэтых тэрыторый. Мы ожидаем подписания очередного этапа союзной программы. Мы продолжим, опять же, работы по устройству противопожарных разрывов. Если на первом этапе мы устроили разрывы на территории Нарвлянского участка заповедника, то значит, в рамках второго этапа мы планируем эти работы уже проводить на территории Хойницкого и Брянского участка. И вместе с тем предусматриваем провести более детальное обследование территории заповедника. 6-я саюзная праграма адкрые новую главу гісторыі запаведніка. Цяпер на гэтую тэрыторыю глядзяць як на унікальны аб'ект ядзернай спадчыны, які патрабуе ювелірнай дакладнасці ў вывучэнні. Ключавы акцэнт на глыбокім сканаванні земляў. Маштабныя абследаванні дазволяць зразумець дынаміку зоны праз десятигоддзі. Вялікую увагу нададуць і статусу самой установы. За эту пятилетку мы сможем решить вопрос со статусом заповедника, потому что имеется определенное недопонимание в законодательстве, какой степени этот заповедник является природоохранный его статус. Он заповедник, радиационный заповедник, резерват или все-таки это ядерное наследие. За это время нам нужно будет решить эту философскую задачу. Таксама ў рамках пяцігодкі беларускія навукоўцы сумесна з расійскімі плануюць стварыць прагноз да 2086 года для жыццядзейнасці на тэрыторыі запаведніка. Сёння неўзброеным вокам бачна, што гэтыя землі істотна змяняются. Когда мы впервые приехали сюда в заповедник, он, конечно, не имел такого красивого состояния, такой ухоженности, такой вот любви, которую вложили люди, тогда еще не было заметно. А сейчас на протяжении вот этих 40 лет мы наблюдаем, что заповедник приобрел уже вид такого оформленного, великолепного научного центра. В брянских лесах тоже пятна радиоактивного загрязнения бывает до 200 кюри. Это катастрофическое загрязнение. И вот наши сотрудники из лесного хозяйства, они находятся в такой постоянной связи с заповедником белорусским, постоянно с ними советуются. Традыцыі правядзення саюзных семінараў, закладзеныя яшчэ ў 2006 годзе, сёння знаходзяць новы сэнс. Збліжэнне законаў у сферы ядзернай энергетыкі і развіццё навуковай базы – галоўныя арыенціры для экспертаў і дэпутатаў. 5 рэалізаваных саюзных праграм ужо даказалі сваю эфектыўнасць, а цяперашнія рэкамендацыі стануць падмуркам для развіцця рэгіёнаў у новай пяцігодцы. Работа семінара завершана, але рэалізацыя намечаных планаў толькі пачынаецца. Тацяна Пименёнкова, Ольга Коновалова, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель».